10 ліпеня серада ў эфіры Белсат-Зум. Віталь Бабін. Вітаю, размаўляем і аналізуем падзею ў Беларусі, вакол яе і сёння ў нас. Галасавала нават моладзь. Чаму 30 гадоў таму Лукашенко перамог на першых прэзідэнцкіх выбарах? Беларусь распачала дыялог з НАТО. Удзел дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Ціханаўскай у саміце Паўночна-Атлантычнага альянсу ў Вашынгтоне. НЛА ў небе над Беларуссю, што насамрэч убачылі жыхары Воршы, Магілёва ды іншых мясцінаў гэтую ноччу. Роўна 30 гадоў таму Беларусь абрала свайго першага прэзідэнта. 10 ліпеня 1994 года адбыўся другі тур прэзідэнцкіх выбараў, на якіх Александр Лукашенко перамог Вячаслава Кебіча. У першым туры ўдзельнічалі 6 кандыдатаў. Александр Дубко і Васіль Новікаў набралі каля 5% галасоў беларусаў. Зянон Пазняк і Станіслаў Шушкевіч не пераадолелі рысы 15%. І асноўнае спаборніцтва 30 гадоў таму разгарнулася паміж Вячаславам Кебічам і Александрам Лукашэнкам. Тагачасны прэм'ер-міністр Кебіч па выніках галасавання набраў крыху больш за 14% галасоў. Народны дэпутат Беларусі, дырэктар Саўгасу Гарадзец Шклоўскага раёну Александр Лукашенко па выніках другога тура атрымаў больш за 80% галасоў і зрабіўся першым прэзідэнтам Беларусі. З намі на сувязі палітычны аглядальнік, а таксама аўтар і вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Добрый день. Павел Усаў у сваім допісе на Фейсбуку напісаў пра тое, што ў 1994 годзе, калі ён быў студэнтам гістарычнага факультэта, то ягоныя аднакурснікі таксама галасавалі за Лукашэнку. Атрымоўваецца, што факт пра тое, што першага прэзідэнта Беларусі нібыта абіралі пенсіянеры, не зусім пацвярджаецца. Ну, тут дастаткова не звяртацца толькі да асабістых уражанняў Паўла Усава, дастаткова глядзець голую статыстыку, а менавіта вынікі гэтых выбараў, якія ніхто ніколі не ставіў пад сумнеў. Это адзіныя першыя і апошнія ў гісторыі Беларусі прэзідэнцкія выбары, якія не былі сфальшаваныя паводле нават ўсіх меркаванняў і апазіцыі, всіх, хто ўдзельнічаў. І в першым туры Лукашенко набраў 45%, а Кебіч, яго галоўны апанент на той момант і прэм'ер-міністр, фактычна прадстаўнік улады, 17%. Ну а ў другім туры, які адбыўся якраз вось гэты дзень, 10 ліпеня, Лукашенко набраў 80%, а Кебіч 14%. Это можа быць упершыню ў гісторыі такі момант, калі нейкі кандыдат выходзіць у другі тур, і в першым ён набірае 17, а ў другім набірае 14, менш. Гэта кажа пра тое, што вось у першым туры Зянон Пазняк набраў 12,8, Станіслав Шушкевіч набрал амаль 10. Вось гэтыя 23% дэмакратычных кандыдатаў, нават з іх даволі істотная частка электарату дэмакратычных нацыянальна арыентаваных кандыдатаў у другім туры прагаласавала за Лукашэнку, іначай бы ён не набраў 80%. Так што гэта сведчыць пра тую атмасферу, якая на той момант была ў грамадстве, сведчыць пра тое, што Лукашенко на той момант выбраў у сябе ў 94 годзе не толькі такую, скажем, прасавецкую, расчараваную рэформамі, расчараваную развалам Саюза частку электарата, але і выбраў у сябе вельмі вялікую частку такога антыурадавага, антынаменклатурнага часткі электарату, якая выступала перш за ўсё супраць Кебіча, супраць улады. І калі б не было Лукашэнкі, то яна, відаць, гэтая частка галасавала за Пазняка, магчыма, за Шушкевіча, за іншых апазіцыйных кандыдатаў, но не галасавала б за Кебіча. А вось ён, так сказаць, такім сваім удзелам і сваёй рыторыкай увабраў сябе не толькі, скажем, антыдэмакратычных, але і іншых людзей. На гэты момант, дарэчы, я таксама пісаў сёння допіс в Фейсбуку і вспомніў Алесь Беляцкі, які тады збіраў подпісы за Зянона Пазняка.
Ён такія цікавыя нататкі на той момант пісаў пра збор подпісаў у 94 годзе в газеце «Свабода», дзе ён апісвае свае развагі, свае ўражанні ад кантактаў з людзьмі, і в тым ліку апісвае такіх людзей, якія прыходзяць, падпісваюцца за пазняка, а потым кажуць Алесю Беляцкаму: «А где подскажете, а где подписаться за Лукашенко?» То бок вось гэты антиноменклатурны, расчараваны ў жыцці электарат, ён часам супадаў і у Лукашэнкі, і нават у дэмакратычных кандыдатаў Пазняка і Шушкевіча. То бок атрымоўваецца, што ў другім туры выбараў прыхільнікі Зянона Пазняка маглі галасаваць за Александра Лукашэнку. Ну так, чыста статыстычна атрымоўваецца так, і гэта было, няма такіх дакладных сацыялагічных дадзеных, каб гэта праверыць, але гэта было відавочна, што за Пазняка галасавала не толькі там нацыянальна арыентаваная інтэлігенцыя, чыста статыстычная она мела даволі невялікую колькасць у грамадстве, і частка з іх галасавала за Шушкевіча, а за Пазняка галасавалі простыя людзі. Я вось таксама тады працаваў на розныя СМІ, тым ліку я был карэспандэнтам Associated Press у Беларусі, першым карэспандэнтам, я праводзіў такія вулічныя апытанні тады. Я памятаю, як мне, напрыклад, міліцыянт в форме гаворыць, што ён за Пазняка, паколькі Пазняк вось навядзе парадак. Ён не ўспрымаў яго як такого лідара там дэмакратычнага, а ўспрымаў яго як моцнага чалавека, які навядзе парадак. Такія былі меркаванні. Мы ведаем паводле мапы, карты галасавання, што за Пазняка галасавалі, напрыклад, даволі моцна раёны, вось тыя заходнія беларускія раёны, каля Віленшчыны, што называецца, там ён набраў найбольш, і гэтыя ж раёны ў другім туры галасавалі за Лукашэнку. То бок вось, такі, скажем, чыста статыстычны доказ таго, што частка дэмакратычнага электарату, ці, скажем, электарату Пазняка і Шушкевіча на другім туры галасавала за Лукашэнку. Лукашенко набраў на тых выбарах больш за 80% галасоў, крыху больш за 80, і пазней ён гэтую лічбу вельмі часта выкарыстоўваў, у тым ліку на будучых прэзідэнцкіх выбарах. Як ты лічыш, ці сапраўды Лукашенко тады ў 94 годзе проста моцна ухапіўся за гэтую лічбу, і яна для яго больш значыла як абсалютная пераканаўчая перамога на любых з прэзідэнцкіх выбарах? Можна сказаць, што на той момант каманда Лукашэнкі была адзіная, якая была здзіўлена вынікамі выбараў у пазітыўным сэнсе. Бо астатнія, і прынамсі, што я добра назірал і ведаю, і у Пазняка і Шушкевіча, яны, канешне, хацелі атрымаць больш. Напрыклад, в камандзе Пазняка, калі толькі пачаліся выбары, я помню, падыходзіў з адным з кіраўнікоў БНФ, не самім Зяноном, з іншым, размаўляў, кажу, што вы заявілі, што будете удзельнічаць, можа, варта там праводзіць нейкія кааліцыі з Шушкевічам, з Карпенкам. Кажа: не, мы ідзем самастойна. Я кажу: так Зянон же не выйграе. Он кажа: можа, не выйграе, але ён набярэ свае там 40% в другім туры, і гэта будзе важна для наступнай палітыкі. То бок такая была ацэнка грамадства на той момант, і шмат у гэтай ацэнцы шмат хто памыляўся. Вот Сергей Наумчык недавно в інтэрв'ю «Свабодзе» расказваў, што ён пасля выніка выбараў першага нават туру ехал по городу і думал, як все гэтыя людзі галасавалі за Лукашэнку, што мы, так сказать, што мы памыляліся трошкі ў беларускім народзе. Не абавязкова такія ўжо панічныя настроі, але факт быў, што многія пераацэньвалі на той момант папулярнасць менавіта дэмакратычнай апазіцыі. А Лукашенко ўжо ж наступных выбараў больш ніколі не было ніякіх, астатнія былі сфальшаваныя, гэта яго лічба, она трэба была для прапаганды, но то все равно, што гаварыць, там я в маладосці мог пробежать 100 метров там за 11 секунд, так і тыя ж 80% яны засталіся ў гісторыі, не маюць ніякого дачынення ўжо нават ні да 2001, ні 2006 года, паколькі рэйтынг мяняўся, і мы не можем нават сказаць, ці выйгрывала ён аб'ектыўна хоць які-небудзь наступных выбараў. Сацыялогія показывала, што ён там набіраў, можа быць, 40-50, самый, можа быць, удалы для яго был 2006 год на фоне роста, але ёсць меркаванне, што ў 2001 годзе ўжо яго былі лічбы на мяжы гэтай 50%. І абсалютна ўжо зразумела, што ён прайграў у 2020 годзе, не набраўшы не то што там 50, не набраўшы, хутчэй за ўсё, ні 40, ніколькі. Таксама ёсць сведчанне пра тое, што выбары 94 года таксама ў нейкім сэнсе былі сфальсіфікаваныя, бо яшчэ ў першым туры Александр Лукашенко выйграў гэтыя выбары, набраўшы больш за 50% галасоў. Што ты пра гэта чуў, што ты пра гэта думаеш ввогуле?
Ну, гэта перш за ўсё пра гэта сведчыць і заяўляюць гэта прадстаўнікі той жа беларускага народнага фронта, якія мелі на ўсіх участках сваіх назіральнікаў, і яны сапраўды па многіх рэгіёнах, ну не ведаю, ці можа там скласці аўтаматычна вся карціна, але што Лукашенко перамагаў, набірал уже не 45, як афіцыйна было аб'яўлена, набірал больш за 50. І вось гэта ўлада, ну, гэта немагчыма было тады зрабіць на ўзроўні цэнтральнай выбарчай камісіі, але ў рэгіёнах улада трошкі прыпісала там Кебічу, каб ён выйшаў другі тур. Нелагічнае пытанне, чаму ж вы тады не пратэставалі, ну, бнэфаўцы супраць гэтага, але яны кажуць, што мы не маглі гэта скрываць, паколькі атрымлівалася, што Лукашенко перамагае, а пазняк выходзіць другі тур, але ніякага другого тура не будзе, паколькі Лукашенко набірае там паводле іх звестак 51-52 замест 45. І тады БНФ, ну, яна, скажем, рабіла, ну, калі не стаўку, то спадзяванне на то, што можна будзе нейкім чынам сарваць другі тур. І яны там выходзілі на Кебіча, пра гэта той же Сергей Наумчык расказваў у сваіх нейкіх успамінах, каб другі тур сарваўся. Але каманда, ну, па-першае, это было не дэмакратычна, на той момант все-таки не было Беларусі дыктатуры Кебіча. Вось. А па-другое, каманда Кебіча, да, па нейкай прычыне яго пераканала, што вот ён у другім туры можа выйграць. Ну, так нібыта яны заяўляюць сам Кебіш, вось, і ён паверыў ім і не стаў. Але з іншага боку, ну як сарваць, калі чалавек неяк сабраў 45%, як сарваць другі тур выбараў, гэта было бы, ну, відавочна недэмакратычна, тады была нават і Расія побач дэмакратычная пры Ельцыне, і все вакол, і гэта быў бы такі, ну, прэцэдэнт, акрамя всего небяспечны, і акрамя всего это было б нелёгка зрабіць. 30 гадоў вельмі вялікі тэрмін, і ўсё ж такі, калі кажам пра прагнозы, на твой погляд, колькі яшчэ Лукашенко можа пратрымацца у крэсле прэзідэнта? Ну, справді, цяжкае пытанне, в тым сэнсе, што раней мы маглі казаць пра нейкія працэсы электаральныя, як змянілася грамадства, хто за каго галасуе. Зараз, ну, даволі давно, тым больш пасля 20-го ніякага галасавання няма, і всім стала зразумела, што, ну, ніякім, нават калі прагаласуе 90% супраць Лукашэнкі, ён з улады не сыдзе. Это зараз на сёння класічная дыктатура, не проста ўжо аўтарытарная, а амаль тоталітарны стыль кіравання Лукашэнкі, палітычныя рэпрэсіі. Так што тут можна гаварыць уже пра іншыя нейкія прычыны, замежна-палітычныя, ці там прычыны літаральна, ну, нейкага здароўя. Ведаеце, памятаеце, што Лукашенко ў 2020 годзе не проста намекаў, у 2020, 2021 некалькі разоў даволі канкрэтна, даслоўна казаў, што будзе у вас іншы прэзідэнт в наступных выбарах, не буду я вылучацца наступны раз. Гэта ён без намёкаў, але казаў, можна эти цытаты прывесці даволі дакладна. Але, ну, чалавек слова, ён жа дае слова, ён его забірае, як хоча ім распараджаецца, і, так сказаць, як правильно кажуць, калі Лукашенко хлусіць. Ну, калі ён пачынае гаварыць, тады ён і хлусіць. В принципе, это 100% трапленне в любой его важной заяве. Так што тут мы можем гаварыць толькі на вот такія на сёння гэта менавіта перш за ўсё геапалітычныя абставіны, ну і абставіны самога внутреннага крызісу ўнутры улады, звязанага з нездольнасцю Лукашэнкі кіраваць там фізічна, ці проста ён адыдзе з жыцця, ці не зможа ўжо фізічна. Ну, тады пачнуцца такія даволі цікавыя працэсы. Гэта максімум, што я мог бы сказаць, не робячы ніякага дакладнага прагноза. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Калі ласка. А як змянілася беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў, тлумачыць незалежны сацыёлог Константин Нестерович. В белорусском обществе уже больше 50% людей не принимают вот этот старый социальный контракт, который предлагал Лукашенко, благополучие, стабильность взамен на отсутствие гражданских свобод, возможности личной инициативы и так далее. То есть этот социальный контракт люди уже не покупают. Такие условия большинству уже не нравятся. И сама политика Лукашенко тоже изменилась. Например, в нулевых было отменено очень много льгот, был переход на контрактную систему. То есть государство само постепенно отказалось от многих вот этих социальных функций, и сегодня белорусское государство уже сложно назвать социальным. Вот. Ну и, соответственно,
Да, вот эта политика заботы со стороны государства, которую предлагает Лукашенко, она уже не находит большого отклика среди белорусов. Наоборот, за эти 30 лет в Беларуси возник сегмент людей, у которых выражены продемократические ценности, ценности прав человека, свободы и так далее. Это может быть не очень большой сегмент, там порядка 20 до 30% общества по разным оценкам. Но это те люди, которые уже, которых Лукашенко уже никогда не удастся привлечь на свою сторону, потому что здесь ценностное, идейное противоречие. Вот. Но в то же время у Лукашенко есть один козырь, который, я думаю, он использует и который поможет ему привлечь на свою сторону какую-то часть колеблющихся. Это, конечно, риторика безопасности, потому что люди в Беларуси, которые, может быть, не слишком идейные, не слишком интересуются политикой, они смотрят на то, что происходит в мире, растущие конфликты, прямо за нашей границей происходит ужасная война, и люди, конечно, напуганы. И вот то, что Лукашенко не втягивает белорусов в войну, и всегда это подчеркивает, что он является гарантом мира, что при нем Беларусь никогда не будет воевать, это, скажем так, заставляет многих белорусов смириться со всеми остальными минусами этого режима. Курсанту Акадэміі Міністэрства ўнутраных справаў пагражае да 25 гадоў калоніі, нібыта за здраду дзяржаве і рыхтаванне да ўдзелу ў вайне. Іллю Нарышкіну 21 год, а ягоны бацька ўкраінец. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. У Светлагорску дзіцёнак выпаў з акна на 9-м паверсе і застаўся жывым. Яго падзенне затрымала дрэва. Сведкаю здарэння была суседка з ніжняга паверху. Жанчына пачула, як ломяцца галіны, і выбегла да хлопчыка. Малыша я подхватила вот здесь. Дзіцяці 1 год і 8 месяцаў. Яно выпала з акна, калі абаперлася на маскітную сетку. Малога забралі ў шпіталь са зламанаю сківіцай і моцную выцятасцю галавы. Польскі бок сёння перастаў прымаць фуры, што едуць з Беларусі праз пункт пропуску Казловічы, паведамляе мытны камітэт Беларусі. Беларуская мытня сцвярджае, што напярэдадні ў гэтым пункце пропуску не было чаргі з цяжкавікоў, але за ноч яна вырасла да 6 сотень фураў. Днямі Польша ў тэставым рэжыме прыпыняла рух на мытным тэрмінале ў Малашевічах. Менавіта праз яго паступаюць тавары з Кітаю, што ідуць праз Беларусь і затым на захад. У Менску кіроўца легкавога аўтамабіля памёр падчас руху. Паведамілі ў сталічнай дзяржаўтаінспекцыі. Здарэнне адбылося сёння каля 7 гадзіны раніцы. Паводле інспектараў, 62-гадовы кіроўца аўтамабіля Kia ехаў па вуліцы Свіслацкай. Мужчыну зрабілася блага, ён страціў здольнасць кіраваць і ўрэзаўся ў прыпаркаваны аўтамабіль. Медыкі, якія прыбылі на месца аварыі, канстатавалі смерць мужчыны. Кіраўнік цэнтру выдачы асабістых дакументаў Літвы Нерэус Рудайціс адхілены ад пасады пасля выхаду фільму беларускага расследавальніцкага цэнтру пра сувязь з рэжымам Лукашэнкі. Расследавальнікі высветлілі, што літоўская кампанія, якая друкавала бланкі дакументаў для грамадзянаў Літвы і была абраная для друку пашпартоў Новай Беларусі, звязаная з беларускім бізнэсоўцам Віктарам Шаўцовым, набліжаным да Лукашэнкі. У Вашынгтоне праходзіць юбілейны саміт НАТО, прысвечаны 75-годдзю заснавання абарончага альянсу. На яго запрасілі Святлану Ціхановскую. Абраная прэзідэнтка Беларусі возьме ўдзел у грамадскім форуме НАТО і выступіць на шэрагу імпрэзаў. Святлана Ціхановская на запрашэнне генеральнага сакратара НАТО Йенса Столтенберга бярэ ўдзел у грамадскім форуме НАТО ў сталіцы США Вашынгтоне. Абраная прэзідэнтка Беларусі раскажа пра сітуацыю ў нашай краіне і гібрыдныя атакі рэжыму супраць краінаў-суседак. Ціхановская закране размяшчэнне ядравай зброі ў Беларусі і магчымыя сцэнары развіцця падзеяў. Напярэдадні саміту Святлана Ціхановская і Нэнсі Пелоусі, сябра Палаты прадстаўнікоў США і першая жанчына-спікерка ў амерыканскай гісторыі, напісалі калонку для выдання Washington Post.
матэрыяле палітыкі акцэнтуюць увагу на тыраніі ва ўсходняй Еўропе і заклікаюць узмацніць ціск на дыктатараў. У тым ліку ўключыць рэжымы Пуціна і Лукашэнкі ў спіс дзяржаўных спонсараў тэрарызму, а беларускім актывістам, якія маюць патрэбу ў прытулку, даць такую магчымасць. Ціханаўская і Пэлоусі заклікаюць Вашынгтон запэўніць усебаковую дапамогу незалежным медыям, грамадзянскай супольнасці, праваабаронцам і рэпрэсаваным. Пра важнасць саміту для Беларусі і Украіны з намі сваім меркаваннем падзяліўся каардынатар нашай візіі Вадзім Мажэйка. Вельмі добра, што гэты саміт адбываецца з такім фокусам на падтрымку Украіны. Вельмі важна, што гэта гучыць і правільныя словы, і таксама абяцанні канкрэтнай вайсковай дапамогі. Але, канешне, для беларусаў, мне здаецца, надта важна, што там прысутная беларуская дэлегацыя, прысутная Святлана Ціханаўская. Гэта акурат тое, што змянілася, за апошні час распачалася такая супраца. І так, зараз, канешне, супраца з беларускімі дэмсіламі гэта супраца знята на палітычным узроўні, а ніяк не на вайсковым. Але гэта вельмі важна, каб Беларусь у, я б сказаў, будучай постваеннай канфігурацыі Еўропы была заўважная, прадстаўленая і, канешне, прадстаўленая менавіта дэмакратычнымі сіламі. Захад паказвае сваю рашучасць, паслядоўнасць, гатоўнасць надалей Украіну падтрымліваць, а не проста неяк такі лёгка зліваць. І гэта вельмі важна для таго, каб і Украіна глядзела на сваю будучыню, і каб Расія разумела, што калі ўжо украінская прапаганда кажа, што ваюе з усім НАТО, каб разумела, што так, падтрымка НАТО будзе заставацца. І гэта фактычна гарантуе, што Расія і надалей будзе, можа недзе там трохі прасоўвацца, будзе гаворка пра тое, хто кантралюе якую разбурную вёску на Донбасе, але не будзе гаворкі ніякі там Кіеў за 5 дзён, нешта такое. І в гэтым сэнсе гэта стратэгічная, канешне, параза Расіі. Зіхатлівы аб'ект незвычайнай формы ў небе. Гэткую карціну сёння ўначы маглі назіраць жыхары некаторых гарадоў Беларусі. У сацыяльных сетках з'явіліся фотаздымкі і відэа, а каментатары задаліся пытаннем, няўжо гэта НЛА. Насамрэч, відавочцы пабачылі палёт цяжкай ракеты «Арыян-6» еўрапейскага кансорцыуму «Арыян-Спейс» і запусцілі з французскай Гвіяны ў ноч на 10 ліпеня. Запуск ракеты без каментара. І на гэтым ставім кропку, запрашаю наш тэлеграм, ды іншыя сацыяльныя сеткі. Там інфармацыі яшчэ больш. А Белсат Зум развітваецца з вамі. Да сустрэчы заўтра.